Вітаначки, шановні, богема, вітаначки. Я вельми рада, що ти до мене завітала на стрим, давно тебе не бачила. А сьогодні ми протягуємо пригоди Кенни, проводниці духов, і на минулому стрімі ми познайомилися з коханкою духа Адіри. Ну, і вона так само дух, відомо, там же всі духи, бо вёска померла. Ладно. Ось, і вона показує нам, як вирятувати дух Адіри, і ми отримали її першу реліквію. Так, я кудись телепортувалася, тому що я пам'ятаю, що минулий стрим ми скончили ось єйна вежа. Ой, ледь не упала. Скончили каля бика, якого ми вирятували, якого вони з... я забула, як зовуть її коханку, але якого Адіра з її коханкою побудували. І оживили з допомогою магії горного святилища 8. Ось ён, гэта бык, ён зараз уже прилёг, О, які пригажу. Ось він. І ось єйна коханка, так само пригажу. Быка зовуть Руфус, а як зовуть гэту господарню, я ще не висвітлила і щиро кажучи забула. Час ператварыў большасць з нашых стварэнняў у пыл, але Руфус усё яшчэ працуе. Хадзім, знойдзем астатнія рэліквіі. Што ж, цяпер, як мы на мінулым стрыме заўважылі, тут так, яшчэ я бачу свяцілішча. Зараз ачыстым свяцілішча, заадно прыгадаем, што было на мінулым стрыме. На мінулым стрыме мы таксама дайшлі да лакацыі, дзе будуць астатнія рэліквіі. Адна лакацыя гэта кузня, шлях, куды перагароджваюць камяні, і гэтыя камяні нам дапаможа Руфус праламіць. А яшчэ адна... О, гэта можна разбурыць. Руфус дапаможа нам праламіць тыя камяні, а у кузні мы знойдзем... Не паспела трошечки. У кузні мы знойдзем інструменты, якія дапамогуць адчыніць брамы у іншую лакацыю, трэцюю. Так, давайте яшчэ разок. Все ж таки хочу ачысціць тое свяцілішча. Цікава, як вось гэты працэс, калі накіроўваеш гнілушак у такой форме, як ён адчуваецца на геймпадзе, таму што ж гульня ўсё ж таки першапачаткова распрацоўвалася пад PlayStation, і спачатку выйшла на PlayStation. Дарэчы, богема, калі ты яшчэ тут, бачыш, тут дзве гнілушачкі з капялюшыкамі ў выглядзе котачак і дзве рагатыя. Ну, рагатыя гэта мае. Вунь, котачкі. Адмыслова для богемы. Так, выдатна, зараз гэта я ачысціла, і там, па-моему, яшчэ было што ачышчаць. О, богема тут, вітаначкі. Клас, так, тут ёсць вось гэтых гнілушак, з якімі я вандрую, якія мне дапамагаюць. Для іх можна купляць капялюшыкі, гэта ўсё проста вельмі міла. О, куфрык. Клас, я яшчэ гэтае месца не даследавала. Трэба сюды наведацца. Я бачу, там можна нешта ачысціць, але я не бачу шляху як. Пакуль што. Вось гэта. Хаця, магчыма, яно ачысціцца само, калі мы ачысцім вежу. Вось, пухліны такія. Ну, калі хтось яшчэ не глядзець у папярэднія часткі, то сутнасць у тым, што Кенна, яна ачышчае гэтую зямлю ад вось такіх пухлін, з дапамогай вось такіх гнілушак, духаў гніення. Сутнасць у тым, што парушаецца цыкл жыцця, у ім не хапае смерці, ну вось, калі не хапае смерці і атрымліваецца фактычна злаякаснае новаўтварэнне, а вось гніенне, смерць, яны дапамагаюць замкнуць цыкл жыцця, і Кенна вось гэтым займаецца ў тым ліку. Так, цяпер шлях, куды нам патрэбна ісці? Ага, вось сюды уваход у кузню, і вось там квест страх Адзіры. Так, куды мне ісці? Ага, правильно, значыць, вось па гэтай сцежцы, каб не заблукаць. Так, там будуць камяні, зараз паклічам Руфуса, каб ён іх прабіў, і пойдзем тады. Так, мы, канешне, пойдзем, але ж
А як сюди увайсці? Напевно, заскокнуть зверху. Там есть кветка, значит, зверху мусить бути шлях. Окей. Заодно зараз заходимо у тій локації, куди я ще не потрапила. Мабуть, з гэтых камянёў туди можна заскокнути. Ага, отсюда. Видатно. Квіточка розкрилася. Клас. Магчыма, тут будзе капелюшек. Так, бачу колькі звычайных куфрик. О, ёсць ось такі куфрик. І не, гэта не капелюшек, это новая грылюшка. Ну, рэшце ж патрэбна і тыя, каму насіць капелюшыкі. Датна. Ось, грылюшачкі вось так дапамагаюць адкрываць шлях і ўсё такое. Файна. Так, ну что, где там тая кузня? Яна недзе там, у яе ўваход. Ага. Хіба. Усе што пераскокнуць мост, здаецца. І пайсці... ці дарма я пераскокнула? Не, не дарма. Такая утульная гульня. Так, гульня просто неймаверна утульная, хаця і часам даволі жорсткая, асабліва, ну вось з тым, што тут не памерлі. Так, Кена адзіная жывая істота на... Ну, ў сэнсе, адзіны чалавек. Таму што жывыя істоты ўсё ж такі тут ёсць. Ось так, тэлепорт актываваўся, выдатна. І спадарня нас тут чакае. Калі ж мы даведаемся яе імя? Я вось нават памятаю, яна прадстаўлялася ўжо ці не? Фейбл? Дарэчы, ну не ведаю. Я бы хутчэй параўнала яе з Dragon Age Inquisition па вайбе, ну вось менавіта па атмасферы. Таму што Фейбл трохі больш мульцяшная, на мой погляд. Ты дала рады. Шлях заблокаваны, але я ўпэўненая, што Руфус нам дапаможа. Зараз як дапаможа нам Руфус? Які ён прыгажун. Як я люблю такі стыль. Давай, Руфус! Кена, толькі адыдзі. Спадзяюся, яна адышла. Адышлі, выдатна. Правда, яны зараз стаяць, нібыта за ім, нібыта ён прабег прямо праз іх. Так, бычок, малайчына. О, які класны. Ты ў парадку, Руфус? Ты ўжо не той, каб дужа малады. Кена, сустрэемся ў кузні пасля таго, як ты ачысціш забруджанне. Выдатна, ну што ж, сустрэнемся тады, спадарня. Як удала кавалкі выкладзеліся ў лесвіцу тут. Гнілушкі, канешне, знайшлі сабе нейкую іншую паверхню, каб прызямліцца. Уваход у вёску. Мы ж тут... Так, мы мінулым разам там былі. Уже все даследовали. А вось і ворагі, ну вітаначкі, нешаноўныя. Дарма потратила дзеянне на такую істоту маленькую. Так, ну, конечно, лепш страляць загадзя, таму што калі яны падбягуць бліжэй, яны выбухнуць і будзе кепска. Вось яшчэ, як я люблю вось такія штукі, вось гэтыя. Вось бачыце, якое тут свяцілішча з сабой. Ужо некалькі разоў такія сустракалі. Ну што ж, зараз будзе выпрабаванне, а пакуль можна палюбавацца на краявіды. Проста неймаверна прыгожая гульня. Вон яны, не заўважыла адразу мішэні.
Выдатно. Гнилушка наша. Літанки. Корлик. Я сподіваюся, мабука завітає і буде знову захоплятися тим, як і гнілушки корнявкають, і кена корнявкає, коли б'ється. Ага, бачу ще одну гнілушку, тільки як туди потрапити? Ага, хоча за все ж прийдеться вниз. А мабуть, там є кветка? Ні, не бачу кветки. Ні. Ах, не тримається. Ладно, а можемо тут триматися, потім піднятися? Які водоспади, клас. А судячи по тому, що там сходні, туди можна було потрапити. І, можливо, там куфар. Ну ладно, іншим разом. Ми ж ще вернемося в ту вёску. Ага, і вон там гнилушечка. Ще в гэтай гульні шикоўны саундтрек, вось гэтыя такія гукі аўтэнтычныя, самавітыя, вельмі прыгожыя. І гучыць і выглядае. Ага, што ж, я спадзяюся, тут атрымаецца падняцца. Ага, бачу кветку. Гук не быў Зельдзе, ну магчыма. Так. Я ж так, я боюся сюди соскокнути, але дарма. Ах ти холера. Это все добре. Так, я начистила проход, и, магчыма, там якраз можна будзе падняцца. Тут что есть? Не, сюда я не вскарастаюся. Так, каменчики, или куды мне далей? І як мне... ладно. Да Зельды падобная. Але гульня выйшла ў 21-м годзе. А калі выйшла Зельда? Так, я на пачатку яшчэ казала, што гульня выйшла ў 19-м, але не, яна ўсё ж таки выйшла ў 21-м, але праз тое, што я пераносілі праз ковід. Я хацелі выпусціць раней. Эй, дык як, што мне, куды? Все, зразумела. Мне трэба спачатку вось сюды заскокнуць, а ўжо потым пералазіць. Ага, у 17. О, яна так давно выйшла. Я чамусьці не ведала, што яна такая даўняя. Так, зараз доберемся до той гнилушки, яку я бачила. Ну, наколькі я ведаю, Зельды многія натхняліся. І той же Геншин, і вось зараз Палі, так само Майн, которые момент из яе. Асабліва вось гэты, геймплей непасрэдна ў даследаванні свету. Ты была на рэлізе Свіча? Ці Зельда была на рэлізе Свіча? Я просто... не зовсім зрозуміла. Так, вау! Колькі у мене вже гнилушек багато, круто. Так, тут я не пройду. Цікава, квіточка розпуститься, коли я тут подойду? Не, вона розпускається тільки, коли йдеш наверх. Так. Як мені пропонують сюди? Кветка. Все ясно.
треба перескочить хутенько, каб каменем на голову не упали. Так, а тут что? Ага, по каменях можна перескокнуть туди. Так, я спочатку погляджу, що тут яшчэ ёсць цікавага. Галоўнае, сюди не зваліцца. Таму што калі ёсць такія бакавыя шляхі, значыць там будзе нешта супер цікавае. Дарэчы, якраз таки выглядае на тое, што менавіта гэтым шляхам я набліжаюся да кузні, таму вярнуся-ка я тут назад. Ага, яна выйшла прадаючым Nintendo Switch праекце. Всё зразумела. Класна. То бок, ну якраз калі кансоль выйшла, тады яна выйшла. Зразумела. Дзякуй за удакладненне, за ліквідацыю непісьменнасці. Так, а тут што? Тут успамін. Хана і Адзіра здабывалі крышталі ў гэтых гарах. Все ж Хана, яе завуць Хана, тую спадарню. Нарэшце пазнаёміліся. Ось, і цяпер пабачым іх успамін. О, вось яе кузня. Яна там працуе. Адзіра. Кансоль Nintendo і... і гульня Nintendo. Зразумела. Ну так, Зельда зараз даволі папулярная, і, наколькі я ведаю, гульня сапраўды добрая, толькі у мяне ўсе ніяк рукі да яе не дойдуць. Ну, магчыма, адной ж калі-небудзь. Далей, вон. Всё, яшчэ і той. Тыя камені патрэбныя. Так, а як цяпер? Кошмар. Яго трэба перакуліць. Эй, давай. Так, спадзяюся, гэта ніжнія камені зараз падаюць. Yes! Фух. Так, ну што ж, вось і кузня, захопленая пухлінамі і завяданнем. Зараз Кенні трэба будзе ачысціць. Ух, тут всякие гэтыя каменныя големы. Каменныя. Каменны захавальнік, вось як яго зовут. Мне трэба збіраць гэта ценю. Так, а цікава, ці падзейнічае мой любімы прыём на яго? Падзейнічае, выдатна. Значыць, лупім ім. Ага, ён адкрыў свае слабыя месцы, адкрыў, а не Все, закрыў слабыя месцы. А страла на яго падзейнічае? Не дуже. Не дуже падзейнічае. Ну, то і молот на яго дзейнічае, гэта добра. Значыць, лупім молотам. Лупім молотком. Калі вы разумееце, пра што я. Ага, добра, што паспела абараніцца. Добра, малаток яшчэ і перабівае ягоныя уменні, калі ён намагаецца іх прымяніць.
Ён хоча адкрываць свае слабыя месцы. Ага, гэта іх адкрывае ўсё ж такі... Іх адкрывае ўсё ж такі бомбачка. Зразумела. Вось, выдатна. Зараз мы запаволім час і... Ес! О, выдатна. У гульні... Ой, у Богемы Зельда не выклікае такого захаплення, як у некаторых гульцоў. О, клас! Гэта волем адабраў у Адзіры малаток і... Нешта атрымаўся зараз квест малатка. І мы зараз будзем вяртаць яго Адзіры. Вось, трэба знайсці 3 рэліквіі, каб выклікаць духа, якога трэба вызваліць. Ну што ж, выдатна, одна рэліквія ўжо ёсць. Ну, курняў. Клас! А чмырэць, яшчэ одна гнілушка і будзе наступны ўзровень. Шыкоўна. Адсылкі на яго? У сэнсе, у Кені адсылкі на Зельду? Так, слеза лесу. Датна. Так, где ж тут было святилище? Вось яно. Отсылки на молотка. Так, сапраўды. Настолькі вядомы стрімер, што аж навагодніх на яго адсылкі робяць. Шыкоўна. Эх, спадзяюся, аднойчы беларускія стрімеры сапраўды будуць такія вядомыя, што на нас будуць рабіць адсылкі у сусветнай культуры. Так, што яшчэ тут можна паздабываць? Зараз пагляджу праз маску, дзе ёсць інтэрактыўныя элементы. Ага, вон там. Ну, добра, значыць, ужо пойдзем у саму кузню. Вон жа Ханна абяцала нас сустрэць. Я знайшла мае інструменты, там, дзе і пакінула іх. Гэта будзе вельмі дарэчы. О, так. Дзе... ты больш не хочаш са мной? Все, яна не хоча размаўляць. Ось, яшчэ... І котачка, і рагатыя тут сядзяць, а яшчэ сядзяць некаторыя без капялюшкаў. Трэба будзе, калі дабяремся да крамкі, трэба будзе панадзяваць новыя капялюшкі. Так, это, я так разумею, іх ачах. Так. Тут, по-моему, можна было знайсці шмат чаго цікавага. Вон там, напрыклад. Месца для медытацыі. Все, значит, трэба шукаць шлях, як туды падняцца. Кофрик. Ого, колькі у нас ужо каменьчыкаў. Трэба будзе змарнаваць іх усе. О, бачылі, як духі з'яўляюцца. Так, калі падняцца сюды? Не, сюды не змогу падняцца. Хутчэй за ўсё прыйдзецца спачатку выйсці з будынка і толькі потым ужо шукаць шлях. О, тэлепорт. Дарэчы, вельмі. Хана сузірае. О, вось вежа і... Вось кузня, вось вежа. Зручна. Робіш нешта ў кузні і глядзіш на вежу. When our land began to struggle, I left to search for supplies. My journey took me far across the sea. Adira stayed behind to help the village. Калі наша зямля пачала пакутваць, я пакінула яе, каб знайсці прыпасы. Маё падарожжа прывяло мяне далёка за мора. Адзіра засталася, каб дапамагчы вёсцы. I made her promise to move on without me if I didn't make it back. The villagers would need her help to build a new home. Я узяла з яе абяцанне, што каб яна працягвала жыць без мяне, калі я не вярнуся.
вяскоўцам была патрэбна яе дапамога, каб пабудаваць новы дом. Арэгана, вітаначкі, рада бачыць. Да, давно не было на стрыме, вельмі рада цябе бачыць. Гэта не бульбінкі, гэта гнілушкі, накшталт духаў гніення. Вось. It must have been hard for her, not knowing my fate. Гэта мусіла быць цяжка для яе не ведаць мой лёс. Духі бульбінкі, клас. Ужо называлі і слімачкамі называлі ачкі, за якія купляюцца, ось, за якія купляюцца ўменні, і цяпер называем гэтых гнілушак бульбінкамі. Мне вельмі падабаецца беларуская лакалізацыя. Так. Можа яшчэ, дарэчы, пааткрываць уменне, таму што вось колькі слімачкоў. У гульні гэта называецца карма, але яны сапраўды выглядаюць як слімачкі. Гнілыя бульбінкі па-азерскі? Ачмарэць, вітаю! Рада ўсіх бачыць. Так, што яшчэ будзе цікавае ўзяць? Так. Ну, конечно, шыт завязаны на парыраванні, а я парырую вельмі кепска. Таму не буду адкрываць, усё адно сэнсу не будзе. Тут што? Ага, вось гэта, дарэчы, цікавае ўменне. Мабыць, я яго і куплю потым. А гэта... Ага, гэта бомбачка, зараджаная гнілушкамі. А гэта што? А гэта дапамагае пачаць бойку ўжо з уменнем. Ну, в прынцыпе, мне ўмення хапае, таму не абавязкова. Тут усе такія. Ну, в прынцыпе, не дрэнна так. О, круто. Няхай гэта будзе. В прынцыпе, вось гэта ўменне нічого не такія, праўда, патрабуюць пэўнай лоўкасці. Ну, няхай будуць. Все, выдатна. Запасліся новымі ўменнямі. Так, візуал у гульні проста немаверны, згодна. На яе глядзець гэта адна суцэльная асалода. І гэта пры тым, што зараз я гуляю на нізкіх наладах. Таму што мой комп больш высокі не цягне. Ну, ён цягне, але не падчас стрыму. Вось. Таму, каб ён не разваліўся... Так, каб мой комп не разваліўся падчас стрыму, я зрабіла вось такія меншыя. Але гульня ўсё адно немаверна прыгожая. Ага, сюды можна заскокнуць. Я памятаю, што пры першым праходжанні мне было проста немаверна складана вось сюды прабрацца. І, па-мому, я гэты шлях, дарэчы, і не знайшла. Круто, аднак. Буду ведаць. Вось, дабралася да месца медытацыі. А як я ў мінулы раз туды трапляла? Цікава. Цікава, дарэчы, што вёска памерла, але часам мы знаходзім запаленыя духмянасці вось у свяшчэнных месцах. Бульбіны та косплееры. Так, на бульбінах гнілушак можна надзяваць капялюшыкі, і тады яны будуць косплеерамі. Некаторыя косплеюць мяне. Так, выдатна. Медитація скончилася. Так. Ага, ось. Ну, здається, все. Можна, конечно, знову поглядіти праз маску. Маска показує квест і... А там що такое цікаве? А, гэта просто рычаг, каб опустить лифт. Ну, добре. Значит, опускаемся. Что ж, одну реликвию знайшлі. Ну, дакладней, гэта ўжо другая, але одну за сёння. І засталась яшчэ адна, каб прызваць духадзіры і вызваліць яе. Мне здаецца, яна ўсё ж такі
не змагла прайсці ў наступнае жыццё менавіта праз тое, што не ведала, што з ейнай каханкай. Опа! А вон не тое месца, якое я заўважыла зверху. Это там сапраўды куфар, які я думала. Містары бульбашкі, так, я ведаю, кацяташныя. Памятаю, конечно. Выглядае падобна да Зельду. Больш прыгожа. Згодная з багемай. Калі гераіня жанчыны, гэта значна лепшае. Робіць гульню значна лепш. Так, пакормім нашых бульбінак, каб іх з'явілася больш слімачкоў. О, колькі тут ежы для іх. Так, акрамя куфрыку тут ёсць яшчэ нешта. Не, інтэрактыўных элементаў няма. Ну добра, адчыняем куфрык і што там будзе? Капелюшык! Клас, новы капелюшык. Стоп, не, гэта не капелюшык. Зноў, гэта, я называюцца ў арыгінале Charm Stones. Я іх прыкладаю як амулеты, вось, і яны даюць нейкія... Гэта як каменчыкі, якія ты кладзеш, ну як кладзеш, даеш да свайго посаху. Дакладней, стоп, не да посаху, вось яно. У яе на поясе, вон там, вось зараз, яна трымае посах, і каля гэтай самай рукі, там у яе штука для амулетаў, вось яна. Там зараз адзін амулет, які я паставіла ў самым пачатку. Калі б Nintendo зарабілі магчымасць гуляць за Зельду. Так, гэта было бы значным плюсам. Згодная. Я б тады куды больш імкнулася пагуляць у Зельду. Так, посах... Шкода ад посаха трошки павялічваецца на 8 секунд пасля збірання смеласці. Дарэчы, даволі карысная. Значна больш карысная, таму што тут аднаўляе тое, што ў мяне зараз стаіць. Ну, яно было першае. Аднаўляе энергію шчыта пасля парырвання, але парырваць я не той, каб дужа ўмею. А вось гэта можа быць карысным. Пастаўлю яго. Няхай будзе. Ах, так, згодна. Я таксама хачу гуляць за прынцэсу-чараўніцу. Вось, і цяпер на тым месцы змяніўся каменьчык. Вось ён. Стаяла такая фіолетовая жёўта, а цяпер такі чорныя крышталікі. Ну што, паплылі да наступнай рэліквіі. Толькі спачатку пазбіраем, там бачу бочкі з нечым, з крышталікамі або з садавіной. Так, з крышталікі. Не, садавіна, не крышталікі. Ось, у таких бочках або садавіна, або крышталікі, у куфрыках толькі крышталікі, у таких маленьких куфрыках, а ў вялікіх куфрыках можа быць што заўгодна. І крышталікі, і капялюшыкі для вулушак, і вось як зараз сабралі амулет. Плывіце бульбінкі. Гэта як плывіце сасіскі, толькі плывіце бульбінкі. Ой, бедныя. Ну, добра, што яны вон там за храсні, яны даволі марудна плывуць, але добра, што яны могуць не телепартавацца. Што ж, цяпер давайте завітаем у краму. Ось, крама капелюшыкаў для гнілушак. І панадзяваем на новых капелюшыкі. Так, куды да яе ісці? Я заблукала, прабачце мне трошачкі топаграфічны крэтынізм. Вось я, там. Зараз падымемся і накупім капелюшкаў. Нешта хутка мы прайшлі кузню. Мне спадабалася, я хацела даўжэй там плутацца. Так, восеньскі ёсць. Ой, а чаму мне гэтых няма? Жучкоў. Так, жучкі ёсць. Яйка. Хай будзе адно. Вось гэта мне не падабаецца. Ведаю. Блінцы.
Хай будуть блінчики. Ось, зато я оленікаў купила всіх. Ой. Калі наводзіш мышку на капелюшек котачкі, яна нават мяўкае. Коточки, так, высены. Причем не просто коточка, а трехколеровая коточка. Шикарно. Так, ну это уже пошли такие святочные. Бульбинка богема. Так. Причем аж 5 штук. 5 же? Не, усього 2. Добре, можна яшчэ екіпіраваць. Так, что мне еще есть? Можно, нехай будет пёрка. Яшчэ желудоў у меня нема. Зусім. Шишки есть. Бульбинка богема радуется. Богеме сподобалася бути бульбинкой. Так, зараз третьего котушка додадим. А можно и 5. Хай буде 5. Третью лисичку. Так, о, русу. У меня еще нема русу. Чому мне русу нема? Чому я не... А я купила русу. Маску русу. Ой, сколько их всего может быть. Просто неимоверно много. Так, я ее купила. А для чего не могу надеть? Цікаво. Ну ладно. Придется обходиться без рус. Слева направо органа один. Крашка от хамтера. Так что, богема, давай долучайся, можешь так само проходить Кену и робить со своих бульбинок. Я теперь так само буду их бульбинками называть. С гнилушек своих подписчиков. По-моему, будет вельми прикольно. Так, ну, у меня засталось 2, нехай будут. А чому яны не хочуть? Ладно. Чомусь ніякі не хочуть надеваться. Тому что там есть обмежевания. Некоторые капелюшки обмежованную колькость можно купить. Наприклад, зараз покажу. Ось такие дорогие, які атрымліваеш пасля праходжання сюжету. А некоторые ось по 5 штук. Ось, як коточку. То бок, ну, можна, мабуть, тільки усього 5 штук. Так, что там? Я хотела мотыльков. Мотыльки. Где там были мотыльки? Вось они. Чому? Ладно. Снять можно, надеть нельзя. Дивно. У меня же еще 2 свободные бульбинки. Ну ладно. Там такие дробные. Дробные нечистики за персом бегают. Тех. Вось у Кені, ну правда, яны... Ці можна їх назвати нечистиками? Навряд ці. Вони ж наоборот очищають новоколля. Так, ну что? У той печори я уже была. Можно телепортнуться туда. Потому что я там уже открыла телепорт. Тут как раз телепорт побач есть. Можна перенестися хутчэй. Ось вона. Ага. Пам'ятаєте, ну, хто глядели минулий стрим, там ми знайшли некую пошту духов, якая знаходилася ў сэрцы вёскі. І вось яно сэрца вёскі. Гэта не цэнтр вёскі. Цэнтр вёскі і сэрца вёскі, гэта, оказывается, розныя паняцці. Добренько. Ну што ж, перш чым пойдзем у тую пячору, давайте глытнем вады. Не забывайцеся про тое, што трэба піць дастаткова. Што ж, вось Хана тэлепартавалася. Добра, я адрамантавала... Як гэта назваць? Адрамантавала кнопку, і цяпер яна мусіць спрацаваць. Ага, актываваліся каменьчыкі. Сэрца не па цэнтру. Ну, сэрца амаль па цэнтру. Оверлоуд згадала. зразумела. І там таксама бегалі такія.
Так, яны не дацягваюцца датуль. Трэба паўздымаць гэтыя каменьчыкі. На іх знаходзяцца крышталікі, якія перададуць энергію майго энергію Кены. Так, ну а цяпер... Не перададуць, вон тое трэба павярнуць. А цяпер... Выдатна. Ну што? Яшчэ адна рэліквія мусіць быць блізка. Куды гэта вядзе? Сэрца вёскі. Энергія, якая цячэ з гор і збіраецца ў разгалінаваную сетку пячор пад палямі. Мы з Адзірай знайшлі шлях, каб збіраць і фокусаваць гэтую энергію. Гэтыя пячоры мусіць быць... Гэта ядро нашай працы. Дык вось чаму яно называецца сэрца вёскі, таму што там збіраецца та энергія, якая сілкуе ўсю вёску. Энергія з горнага свяцілішча. Не. Упала. Энергія з горнага свяцілішча, шлях да якога якраз Кена і шукае. Ну што, ці паспею я даскокнуць? Пакуль каменьчыкі не упадуць. Паспела. Падатна. І тут, канешне ж, куфрык. Кожны раз, калі знаходзіш нейкія цікавыя месцы, там, пэўна, будзе куфрык і зноўку амулет. Сейсмічны амулет. Якая цікавая назва. Зараз паглядзім, што за яно. Шкода ад бомбы трошки павялічаная. Ну, файна. Але ўсё ж такі вось шкода ад посаха няхай стаіць папярэдняя. Што там яшчэ ёсць цікавае? Ох, як усё зарасло пухлінамі. Ну нічога, мы хуценька ўсё ачысцім. Толькі я зараз агледжуся яшчэ, ці не прапусцілі мы яшчэ нешта цікавае ў пячоры гэтай. Ага. Прапусцілі. Так, я адразу нешта ачысціла. Бачу там каменьчыкі, калі яны падымуцца, яны адкрыюць мне шлях, як зручна. І тут месца для медытацыі. Месца для медытацыі, а тут... Вау, якое прыгожае. Просто немаверныя краявіды. Правда, сонце ўсё ніяк не апускаецца, правда? І самога сонца не бачна. Неба ў пэўным месцы светлае, але канкрэтна дыску сонечнага не відаць. Так, ну што, круто, яшчэ трошки павялічым здароўе. Хана знік. Ну так, мы ж адышлі ад яе, так, што ей марнаваць свае духоўныя сілы, каб на тое, каб падтрымліваць бачнасць. Так, Рэгана, прыгожа, вельмі прыгожа. Можна скончыць медытацыю? Вау. Там такія шматузроўневыя палі. Ось. Вау. Добренько захаваем. Так, цяпер трэба будзе зноў падняць каменьчыкі. Не туды, не туды.
Мне, по ідеї, треба пройти вон туди. А, не докинув. Не докинув. Напевно, я коли пройду саму печору у серці вёски, хоча за все той шлях не відкриється. Хана знову з'явилася. Прихожу нехай, правда? О, а Діри добрий густ. А, не, яно ідзе вниз. Чи за все я не змогу туди вернуться? А мені ж цікаво, як туди пробратися. Зараз я ще раз погляджу. Я ж хочу дослідувати усі місця. Мабуть, там унизі так само є камінчики, які я зможу спати. Так, там унизі так само є камінчики, які зможуть піднятися і перевести мене. Не-не-не-не-не. Я забыла повернуть камень, які знизу. Ладно. Ау, так, это было болюче. Треба не тільки підняти камні, але ще підняти ось це. І я змогу ось так. Видатно. Я пам'ятаю, що під час першого проходження я, по-моєму, цей шлях не знайшла. Як же добре проходить наново. Багатого дня просто видатно. Я, напевно, варта того, як пройти її некілька разів. О, ось воно. Пошта духов. Пошта духов, напевно, та сама, про яку я ось недавно згадувала, що вона у серці вёски. У серці вёски, по-моєму, я знаю, що була описана як пригожі краєвиди. О, а назад просто квіточка. Вельми зручно. Дякую, що не примусили нас знову подимати камені. Поготов я б не соскокнула з того каменя назад. Так, можна заховати. Першим пойдемо вглиб. Люблю. Так, я так само згодна. Згодна Рефана. Є певні гульні, які вось які асабліва варта перапрайсці некалькі разоў, таму што падчас наступных праходжанняў ты не толькі перажываеш тыя самыя эмоцыі, якія калісьці прынеслі табе шмат асалоды, але яшчэ і знаходзіш нешта новае. Сэрца вёскі. Якая величная локация. Вау. Музыка такая трошки тревожная. Так, я так разумею, мне треба потрапить вон туди. Добре, дякую, що підсвітили шлях. Ясно. А, гэта вода. Фух, я боялася, што гэта тая чырвоная вадкасць, якая імгненна мяне забівае. Бачу ворогов. Ну что ж, давайте биться. Водичка. Так, о, богема ж не ведае, что там еще есть такая водичка, якая тебе забивае, калі потрапишь, такая червоная, забрудженная. Ага, это... Так, я что, яго вырубила? Той крышталік, ось гэта, вже до гэтага міргаў. Гэта, напэўна, тыя крышталі, якія вынайшлі Адзіра з Ханай і якія дапамагалі ім фокусаваць энергію. Чатик, п'ем водичку. Так, давайте. Давайте. І стрімерка так само п'є водичку. А Кенія б не раіла піць водичку, яку яна пливе. Хотя, напевно, ну, это чистая вода, она же не забивает, так что
Напевно, нічого дренного не станеться. Ага. Там бачу кветку, і далі кветка так само. Давайте, щоб ні. Хоча який сенс у той кветці? І вона зможе тут ускараскатися? І вона тут не зможе ускараскатися, як шкода. Гук як від медних шар? Ці від медних чаш. А сапраўды, тому що тут же використовували такі самовіті інструменти, характерні для усходніх культур. Причому усходніх не тільки, ну, ось, які ми привикли вчити. Там китайська, японська і корейська, але ще і там в'єтнамські, тибетські, ось. По-моєму, чаші вони так і називаються. У білоруської мови, калі, я нічого не буду, слово чаша є, використовується. Ось там. Я зрозуміла, як треба сюди скокнути. Треба спочатку сюди і одразу наступна квітка. Ура! І зараз уздимемо уровень гнилушок. Вітаночки 65-я гнилушка. Давайте. И 4-й уровень. Какая пригожость. По-моему, подчас першого проходження я такого уровня не досягнула. У меня был только 3-й. Так, ну значить є чаша. Значить, это медная чаша. До речі, як називається менструальне? Я завжди казала менструальна капа, але ж менструальний келих. Отшить. Келих же это то, що його п'ють. Хоча для вампірів це може бути і келих. Так, бачу ворогов. Менструальний келих. Так. Я впевнена, що для вампірів це мусить бути вельми смачно. Кубочок, ну ок. Я кажу капа. Ну, як по-англійську. Ага, ось кого нам треба буде перемогти. Чому я не можу потрапити у ягоні камінчики? Навіть заповольнюючи час. Що ж таке? О, нарешті. Ну, видатно. Зійти. Молот з гнилушками. Завсёды корисний для мене. Настаємо келих і сітка. Клас. Звучить епічно. Дякуємо. Клас. Мені подобається таке ставлення. Якая маска. Это маска Ханы. Клас. Мені так подобається, що ми знаходимо не тільки маски, ну ось тих духов, яких рятуємо, ну, отримуємо їх в кінці квесту, але ще знаходимо тих, хто їм допомагає, як ось Русу, близнюки малечі, і тепер ось Хана. Ну, коли хтось не бачили, у гэтай гуні капдухи спокійно перейшли у наступне життя, протягнули свій шлях, нам потрібно і їм потрібно надіти маску. Так ось, ті духи, яких ми рятуємо, їхні маски у нас, ось старого попередній дух хлопчика, кого ми рятували, і ось тепер Адіра, є просто шикарна маска, вона моя сама любимая у гэтай гоні, просто шмарить, яка пригожа. І ми потім, якби, даємо ці маски їм, і вони можуть протягнути свій шлях. Так, це
Вельми круто. Ну что ж, теперь протягиваем шлях насустрач серцю вёски. Ага, по воде эту повернуть. Я неправильно повернула. Ладно. Я треба 2 рази повернути. Ну ладно, я зараз упадуть, і я туди поверну ще раз. Раз, 2. І ось тепер можна переходити. Так, яны ўжо цікаюць, што зараз упадуць. І... Yes! Ура! Так, зараз будзе бойка. Хаця гульня зрабіла аўтасхаванне, але я яшчэ захаваюся дадатково. Не, гэта не бойка, гэта горш. Вось яна, чырвоная вада, у якую лепш не падаць. Таму што яна заб'е імгненна. Можна зараз... Клас. Кена один раз выкарыстала свою силу і запаліла ўсе непаходні, як же іх называецца, жароўні. Малінавае варэнне. Боюся, яно не будзе такім жа смачным. Я б увогуле не раіла гэта каштаваць. Я б не раіла нават дакраняцца да гэтага. Ну так, каменьчикаў тут багата, якія захоўваюць энергію. Захоўваюць і накіроўваюць. Ажно крывавыя вадаспады і пухніны. Нічога, неўзабаве мы ад гэтага пазбавімся. Ох, а памятаеце, як я праходзіла? О, я памятаю. Я памятаю гэты момант, але хацела прыгадаць, памятаеце, як мы праходзілі Stray, адзін з маіх першых стрымаў. Вось. Так. Як жа? Не, ну вось, не раю дакранацца. Дык вось, калі я праходзіла Stray, там было нешта падобнае. Так, гэта вось так павернуць-ка, стаць. Так, Stray даволі складаныя. І вось там былі пячоры. Памятаеце, тыя пячоры, дзе былі гэтыя жудасныя проста пухліны. І вочы просто. Нават з вачыма яны былі. Ай, кашмарная. Кашмарная гульня ў нейкім сэнсе. Так, я спадзяюся, я змагу гэта прайсці хутенька. Так, я перабралася сюды. Чамусьці націснула Ctrl і адскокнула, замест таго, каб сабраць крышталікі. Баема баіцца гэта ўзровень. Я так разумею, таму што гэта сапраўды страшна. Пасля прагляду стрымоў па Stray, вось адкуль пачалася цікаўнасць. А ты не мае стрымы па Stray глядзела? Я памятаю, што у беларускіх стрымераў не толькі я стрымліла Stray. Так, цяпер падымаемся. Сюды. І вось так. Клас! Як цудоўна! Якая я малайчынка! Я даволі доўга падчас першага праходжання завісла на гэтым месцы. Мае... Ой! Як прыемна! Дзякуй вялікі! Я вельмі рада, што мае стрымы зацікавілі, хаця я там даволі... На адным месцы, памятаю, захрасла, дзе трэба было паспець... Так, у самом пачатку, дзе мы разам з навукоўцам, робатам-навукоўцам, трэба было прарвацца, перадаць сігнал, калі не памыляюся. Ачмарыць. Я сама вельмі рада, што прывабіла арыгану да такой цудоўнай справы. Мне вельмі прыемна, што так аказалася. Зараз убачым, якія
Які наші гнілушки на 4-му узроўні. Вау, паглядзіце, якія яны вялікія, паглядзіце, якія яны рагатыя. Якія яны класныя. Можна адразу слязу спажыць, каб павялічыць працягласць. Пажыральнік гнілі. Ну, зараз будзем з ім біцца. Я спадзяюся, ён не пажрэ мае гнілушак. Вось і перамаглі. Гэта было хутка. Нават нечакана хутка. Мега бульбінка, так. Цмокі Мюск? Так, што так? Ага, ачысцілі далейшы шлях. Толькі я спачатку хачу агледзецца тут. Там свяцілішча можна яшчэ ачысціць. Клубнікі спартыўныя. Успомню, я нешта чула, хаця не дуже в гэтым разбіраюся. Дарэчы, хтосьці сочыць за футболом зараз, таму што я мімаволі сачу, таму што моя маці аматарка футболу. Ось, хаця самой мне не дуже цікава. Я разумею вось гэтую культуру, ну, што ўсім цікава быць удзельнікам вось гэтай, скажем так, культуры фанатства, але калі шчыра, хацелася б, каб больш цікавую гульню для гэтага абралі. Праз працу вымушаная Італія прайграла. О, ясна. Інтэрнет адвальваецца мой спякоты. А магчыма, дарэчы, не вытрымлівае тэхніка. Так, я туды зазірнула. Так, я туды зазірнула. Всё, сабрала. Да-да. I'm Risk, вітаю! Рада бачыць на стріме, дзякую, што завітаў. Так, выдатна, актываваўся тэлепорт. Дарэчы, як тэлепорт? Пячоры, сэрца, вёскі. Так, мне трэба актываваць вось гэтыя штукі. Але халера ведае, як іх актываваць. Трэба, як і мінулы раз, вось такую картинку сыграць суцэльную. Рагатую? Як жа любіць у гэтай гульні всіх рагатых? Адна з прычын, чаму яна мне так падабаецца. Мяне тут любяць. Спадзяюся, зараз вада ачысціцца. Не, вада не ачысціцца, але нам дадуць човен. Італія перамагла. О, ну, гульцы ж змяняецца і склад каманды, і самі гульцы як бы не маладзеюць. Яны яшчэ і па вадзе бегаюць, Езусы. Бомбачкі Езусы. Трэба актываваць, каб працягнуць шлях. Яны яшчэ ў мяне і страляюць. Гэта зусім знахабіліся. Ура! Так, зараз паспрабую усі... Не атрымалася ўсіх трох. Ах вы, ну ладно, буду вас посохом лупить. Вось, Кена толькі што мяўкнула. Мабука, калі завітвае, відно, любіць гэты гук. Так.
Так, і оно не скончилось, і мене все ще хочуть забити. Стрела з гнилушек може атакувати одночасово некалькі ворогів на одній лінії, але ж треба ще, каб яны ў гэтую лінію выстроіліся. Бойка яшчэ не скончылася, потому что калі бойка скончваецца, мне даюць слімачкоў, ашкі кармы. І мне ўсё ж не далі ачкі кармы, значыць... Ага, значыць, хтось яшчэ будзе. Вось як яны выбухаюць. Ну, ачкі кармы або крышталікі. Ось, зараз мне далі крышталікі. І заодно вы побачили, як выбухаюць тыя шкодныя дробныя малечы. О, Багема дае справаздачу по футболе. Ну, окей. Моя маці, дарэчы, балее за Грузію, тому што Грузія вельмі нечакана перамагла каго там, Португалію, по-моему. Ну, хаця яна не спадзяецца, што яна сапраўды пераможа ва ўсім чэмпіянаце. Я памятаю гэта сапраўды. Сапраўды тады гэта было на слыху. Так, мой шлях далейшы ідзе туды. Не туды, а вон туды. А там нічога цікавага я не бачу. Ну што ж, будзем ачышчаць вялікае сэрца. Далей. Можа лепш вярнуцца? Спадзяюся, калі я ачышчу гэтае сэрца, то і вада таксама ачысціцца, і мне не прыйдзецца баяцца упасці кожны раз. Каменьчыкі даволі доўга трымаюцца, так што добра, ўсё паспею. Я очистила 2 сердца. Все, яно спустило воду. Зразумела. Теперь мне треба спускаться и биться. Ну ладно. Так, грузины справді. Мусить же бути і на їх вулиці свята. Цікаві ось ці істоти, які я зараз перемогла, їх спочатку треба бомбочкою шпульнути, щоб вони розкрилися, а потім таку світлисту серцевину. Як добре, що вода тут тепер чистая, потому что иначе бы было не кепско. У меня ж зараз может быть бомбочка зарадженная. Не поспела. Вось, бомбочка зарадженная гнилушками и... Yes, продолжаем. Яна запавольвае час. Яно запавольвае час, не халеры сабе, вось гэта імба. А яно паспела выскочыць.
где-то вчера поспела выскочить с поля, якое заповнює час. Ухилимося від моєї гнилушечної стріли. Зато я потрапила у гэтую, у снарад, який яна ў мяне зашпіліла. Гэта яна падхілілася, ці што? Бачили? І снарад. Снарад так само запаволіўся в часе. Класс. Это была файная бойка. Мені ж треба туди прийти? Чому воно не відчиняється? А, кнопка. Так, конечно ж, треба натиснути з допомогою магії на кнопку. О, вау. Які співи почалися. Ого. Я памятаю гэтае месца. Гэта просто нешта. Люблю захавацца. Гэта просто неймаверна. Вось адтуль такія сейсмічныя хвалі распаўсюджваюцца, якія, я не памятаю, ці забіцены імгненна, але нашкодзіць здароўю дакладна. Затое потым, калі гэта ўсё скончыцца, гэтае месца вельмі прыгожае. Так, трэба туды неяк патрапіць, потому что там я памятаю спамін. Толькі ж як туды патрапіць? Можа просто пераскокнуць? Здаецца ж, не дуже далёка. Так, вспомнил. Яшчэ больш зламаных каранёў і камянёў. Сіла, якая ўсё гэта разламала, мусіць быць неймавернай. Вось гэтыя каменчыкі, каб пераскокнуць назад. А вон той спамін. Як жа туды падняцца? Змогу? А, я не змогу заскокнуць туди. Мабуть, там є шлях. Зараз поспробую. Покажу. Там є клеточка. Це зможе нам не допомогти. Клеточка. Я, напевно. Что я нам не показываю? Тут же ничего нельзя. Мы что-то уже поглядели. Вспомин активовали. Бросить всю клеточку. Подняться и вось. А, вось так. И добраться до успомина. Досыць, Адзіра. Мы многіх страцілі, але вёска можа выжыць. Хана памерла. Ты ведаеш гэта ў сваім сэрцы. Хадзім са мной. Мы зможам ушанаваць яе разам з астатнімі. То бок гэты спадар, ён, магчыма, паўплываў якраз такі на тое, што Адзіра цяпер гэта неспакойны дух, таму што вось казаў, што яе каханая памерла. І новы амулет. Што ён дае? Гэты амулет. Посах, шкода ад посаху трошки павялічваецца пры поўным здароўі і трошки аднаўляе здароўе на
при парировании. Ну, мне это не дуже актуально, потому что парировать я все это не умею. Так, тут же... А, чему я не можу маску надеть? Вогли... Вогли... Ні. Вогли. Слухай, знайоме слово. Я його калісті ведала, але нечто зараз не можу вспомнити. Так, ну что, зараз починається непростий шлях. О, дякую. Ну так, я так подумала, что это волки, потому что слово подобное. Они не была упомнена, там не стала казать. Цікаво, чи змогу я перескокнуть? Yes, змогла. Значит, не все так кепско. Фух, класс. О, Альянс, виданушки. Мы ж с тобой ж не повіталися на стрімі. Рада бачить. А, гэта альянсы спытаў. У меня просто Богема и Альянс одноликавага колеру ў чатику высвечваюцца, таму я подумала, что гэта Богема. Вітаначки. Так, вось гэты камень трэба падняць. Зараз падыму пасля наступнай хвалі. Ну, ён сам падняўся. Далей. Вау. Калі яно праходзіць нават па гэтых каменях, якія узвышаныя, яны аж чырванеюць тэмпературы. Богема, тебе столько ключить у Steam. Зайди уже так. Зайшла, молодчинка. Кветочка. Тотки. Опа. И я что, уже мать добралась? Веточка раскрывает. Раскрывается, и я... Ой, я потрапила. Вы бачили, гэта камені уже пачалі падаць. А я поспела потрапіць кветочку. Божухна, божухна. Ай. А, вы збираетеся там гуляць? Ну, тады добрай гульні вам. І ўсё? То бок сэрца ўжо раскрылася, і нават не трэба нікога перамагаць. Ну, хаця, улічваючы, як я праходзіла гэтую лакацыю, то гэта справядліва, што тут не трэба ўжо нікога перамагаць. Ну што, знайшла рэліквію? Вось яна, бачыце, нясе маску ў руках, каб сабраць рэліквію. Ага, каменчик реликвия. А что за каменчик? Кена, сюды. О, Хана ёй спустила пад'ёмнік. Выдатна, дзякуй, Хана, толькі мы спачатку агледзімся. Ну, колькі яны з адзірай усяго набудавалі. Якія класныя. А, вы со мной. Як выдатна. Сердце вёски. Прямо так и называется. 69 гнилушек. Ну что, віншую себе з пригожей лічбой.
Што засталося толькі вызваліць саму Адзіру. Багеме падарунак падарылі. Віншую, гэта круто. Так, ну тут, по-моему, нічога няма. Цяпер, калі вада чыстая, вось гэтых сейсмічных хваляў няма, можна агледзецца вакол. Так, я спадзяюся, тут ёсць недзе тэлепорт, таму што потым тупаць назад было б лянута. Ну што ж, давайте агледзімся тады. Што там ёсць цікава? Гнілушка. Бачу. Сляды вядуць да гнілушкі. І яна вось там у пячоры. Хутчэй за ўсё ў гэтым куфрыку. Ну што ж, затое нас папярэдзілі, што тут будзе гнілушка. Не, гнілушка, карона. Так, а дзе гнілушка? Сляды ж... вон яна. Вітанкі, малеча. Так, выдатна. І гнілушка, і кабялюшек, карона. Можна карнаваць гнілушек. Карнаваныя бульбачкі будуць. Бульбачка арэгана з каронай. Так, бульбачка з арэгана. Гэта мусіць быць смачна. Так, зараз я сюды забяруся і бачу там каменьчыкі, якія можна падняць. Там яны былі. Правда, не дакінуў. Не дакінуў. А сюды можна заскокнуць? Не. Калі падняцца вышэй... яна ўжо не можа надзець маску. Чаму яна не можа надзець маску? Яна ж яшчэ Адзіру не вызваліла. Тут жа былі каменьчыкі, якія... Ці мне падалося, што яны заблішчэлі? Не? Напэўна, падалося. Ну ладно. Пойдем тады даследаваць астатнія. Там дакладна быў недзе куфрык. Арэгана ўжо ладуем капелюшыку. Добренька. Можете вось якраз празбіраць капелюшкі. Ну, багема, пэўна, у капелюшыку з котачкай. Арэгана ўжо ў дошку. Хто яшчэ? У кароне будзе Рудзі. Як дзядок беларускага відэагеймінгу, я б сказала. Таму што, ну, ён жа не столькі стрімер, колькі відэаблогер. Вось. Але ўсё ж таки адзін з нас. Так. Патрыярх. Ну, на што так афіцыйна? Ён дзядочак. Куфар. Ах вы! Просто каменьчыкі, як крыўдна. А што за сімвалы такія забаўныя? Нібыта гнілушкі, толькі квадратныя. Вось, і таксама ў іх нешта на галавах. Забаўныя. Мабыць, людзі, якія тут жылі, яны ведалі пра... Ну, яны, пэўна, ведалі пра гэтых гнілушак. Вы потым пераканаецеся ў гэтым, калі мы пройдзем з вамі далей. І, напэўна, таксама іх вось рабілі выявы з імі. Ну, а там я не памятаю з таго боку, ці было нешта. Так што, я думаю, ўжо можна вяртацца назад. Плыць, марудна і доўга плыць. І ісці тады ўжо на пад'ёмнік. О, все, стало. Цяпер можна падысці бліжэй і зачапіцца за кветачку. Кветачка, ты ж мяне прымеш? Не прыме. А вось так? Ага, можна падскочыць бліжэй і зачапіцца. Ось. Цяпер хутка атрымалася. Ну што ж, пойдзем з сэрца вёскі.
Глубокая, конечно, пячора, але ўсё адно светлая. Цікава, адкуль тут трапляе святло, калі дзірка тут фактычна толькі адна. Ну што, гнілушачкі, дапаможаце мне? Так, яна зараз змагла надзець маску. Чаму яна там не змагла надзець маску? Што такое? Ну, тады пагляджу, ці ёсць тут. Я ўжо ўсё сабрала, здаецца. Здаецца. Зараз пагляджу яшчэ раз туды. Не. Відаць, туды не патрапіць. Ну, добра, тады працягваем шлях. Кена так вперла руки в боки, едучи. Ну што, засталося толькі прайсці да Адзіры і вызваліць яе. А там, пасля вызвалення Адзіры, я ведаю, куды мы з вамі пойдзем. Памятаеце, калі у самым пачатку, яшчэ калі ў мяне не хапала, я не валодала ні бомбачкай, ні... ну апошні навык у мяне яшчэ не адкрыты. Так вось, калі я яшчэ не валодала навыкам бомбачкі, было выпрабаванне. 3 куфры здавалі за выпрабаванне, і я прайшла толькі 2. І вось тады мы туды вернемся і пройдзем 3. Вось. Так, цяпер дыялог з Ханай. Я знайшла рэліквію, але сэрца вёскі больш няма. Цяпер усё мае сэнс. Яна мусіла зрушыць горы, каб перасунуць сэрца вёскі. Калі хтосьці і знайшоў спосаб, гэта мусіла быць Адзіра. Я верну рэліквіі да вежы. Дзякуй за дапамогу, Хана. Я ведаю, што гэта цяжка успамінаць мінулае. Я рада, што ты прыйшла, Кена. Я веру, што ты зможаш дапамагчы ёй здабыць спакой. Будзь асцярожны. Як прыгажэй за Зельду нават. Мне прыемна гэта чуць. Гэта адна з самых любімых маіх гульняў. Так, я думала, яны паразмаўляць пра нешта іншае. Проста часам пасля дыялогу адкрываецца яшчэ іншы дадатковы невялічкі дыялог. Але тут, відаць, не. Так, а дзе я зараз знаходжуся, дарэчы? Так, по-моему, я тут уже была. Так, нейкія знаёмыя мясціны. Тут яшчэ мусіў быць пракляты куфар з выпрабаваннем, дзе трэба было некалькі... Вось ён, так, вось ён, дзе трэба было некалькіх ворагаў перамагчы за пэўны час. Як тут утульненька, просто такое зацішнае мястэчка, зарослае раслінамі, тут шмат такіх свяшчэнных фігурак, кшталт статуэтак лісічак. Я не прыгожа. Так, зараз надзену маску, пагляджу, ці ёсць яшчэ нешта. Я ўсё тут здабыла. Значыць, іду далей. Як усе так прыгожа, каменьчыкі пабудаваны адзін на адным і сподачак, напэўна, для паднашэння. Супер прыгожа. Так, на мой шлях цяпер ляжыць да вежы. Тут можна спусціцца вось так і з'ехаць. І ў лужыну. Лёг. Ну так, прямо ў вежу. Класна, спачатку мы падняліся высока да кузні, потым апусціліся нізка да сэрца вёскі. Цяпер зноў будзем падымацца. І зноў па лужынах. Кена, ці
Норм табе будзе біцца з мокрым адзенне. Вау, якая величная вежа. Яна, канешне, даволі нязграбная, але величная. Захаваю гульню. І глотну вадзічкі, у такую спёку не пашкодзіць, асабліва перад важнай бойкай. І чацік таксама п'е вадзічку. Чуе чацік? Так, реліквії ёсць і можна выклікаць духа. Выдатна. Чацік п'е вадзічку. Пакуль Кена выклікае духа. Духа Адзіры. Маска прачнулася, каб правесці сваю владарку ў наступнае жыццё, але владарка не хоча так адразу у наступнае жыццё пераходзіць. Вось, дарэчы, Кена зараз у сваім дэфолтным скіне, хаця я яе памяняла. У кат-сцэнах ён яе дэфолтны. Ух, як своечасова пачалася навальніца. Адзіра, канешне, неймаверная майстрыца, калі яна прама сваімі навыкамі можа змяняць надвор'е. Яна ж яшчэ у самым пачатку праходжання яе яна выклікала агонь. Тут, калі мы зайшлі ў гэтую лакацыю, там яна была паленая агнём. Это было эпічна. Так, кветачка. А вось гэты, вось той, які зараз лажу, таксама нагадвае мне Стрэй, калі котачкай трэба было скакаць па... Ну, вось такі элемент платформера. Скакаць па розных месцах. Ну што, давайце біцца з Адзірай. Гэта ж не проста вежа, гэта маяк. Яна зрабіла маяк, каб яе каханая Хана знайшла шлях дадому. Яна ў масцы, Адзіра. Чаму маска не дапамагае табе перайсці ў наступнае жыццё? Яна на мяне, конечно, нападае, але атакаваць мне трэба... Вось. Калі яно становіцца... Вось, вось эту сярэднюю цэнтральную штуку. Мне яшчэ трэба ад яе вось гэтых сейсмічных хвалей ухіляцца. І атакаваць актываванае сэрца патрэбна толькі, калі яно становіцца жоўтым. Ну, нешта не стане жоўтым. О, выдатна. Выдатна, але я не паспела як след яе пабіць. Ну, цяпер трэба ухіляцца.
И теперь еще долучились вороги. Да что ж такое? Безлитостные вы все тут. Або яно становится желтым уже, коли я его атакую. Так, яно становится желтым, коли я его атакую. Все, уже не могу я атаковать. Я просто аж мурить, як подобаю дизайн Адзіры і як персонажки, ось як боса, тому що не часто сустрінеш, каб жанчына была такая ось такая. Мне тепер треба не збирати всяких ворогів. Треба не збирати смілості для гнилушок, а потім можу атакувати Адзіру. Ах, это штуки ще закриваються. Не поспіла. Яна одразу пошла ремонтувати душ. О, ясно. Яна аж на молот свою зламала. Ясно. Вау. Это было моцно. Что я только что зробила? Я заповолила їй час і потім атакувала некілька разів камінчик. Здається так. Ну що, тепер можна її очистити. Вітаю. Вітаю в нормальному стані, Адзіра. Ух, ну ти, конечно, зладила бойку, господариня. Ой, з ніоткуда з'явилося святилище. Яна в масці. Яна мені нагадує трошечки Елой. Ось. Погодитеся, трошечки подобного. Ну що, зараз буде нейка епічна кат-сцена. У її ще рука така взмоцнена такими древляними штуками магічними. Старожитні люди, які поселилися тут, були приваблені горним святилищем. Яны не розуміли цілком його потенціал. Мы с Ханой нашли способ фокусовать разрозненную энергию горного святилища. Я думала, что это протягнется поколениями, але сердце вёски стало слабеть. Гэта быў толькі пачатак нашых праблем. Нешта было не так. Збожжа не вырастала, і яд пакрываў зямлю. Ханна адправілася шукаць прыпасы для нашай вёскі.
Я назірала за ёй і разумела, што ніколі не пакіну дом без яе. And she did not return. Тыдні ператварыліся у месяцы, і яна не вярталася. We tried everything to help restore balance. Мы спрабавалі ўсё, каб But nothing аднавіць worked. баланс, але нічога не працавала. I knew our home was lost. Я ведала, што наш дом I couldn't страчаны, leave Hannah behind. але я не магла пакінуць Хану. I had to help her find her way back. Я мусіла дапамагчы ёй знайсці шлях дадому. Так, я будавала маяк, гэту вежу. I started to build. Так што я пачала будаваць. Цягні! Канешне, класна, што яны зрабілі гэтага быка. Не толькі дапамога, але і гадаванец. Ён стаў нібыта іх дзіцём. Гэта яна карысталася дэталямі ад сэрца вёскі, каб пабудаваць гэты маяк. Так, яна перанесла сэрца вёскі наверх, каб зрабіць маяк. Ачмурэць. Згодная, трошкі падобна. У іх таксама былі такія чароўныя каменьчыкі. Вось нам паказваюць ужо трошкі канцоўку. Вау, яна, канешне, магутная, што можа гэта ўтрымліваць. Ачмурэць. Яна цягне так, як цягнуў бы бык. Хаця тут яна ўжо хутчэй за ўсё дух не адчувае. Яна ўжо напрыканцы свайго жыцця. Я не магла дапусціць у сваім сэрцы, каб гэта было праўдай. Somehow I felt leaving would make me forget her. The life we shared would slip away. Нейкім чынам я чула, што That fear blinded me. адчувала, што калі я пакіну And I яе, tore то apart забуду. everything we created. Гэты страх апанаваў мной. Я таксама кагосьці страціла, і я думала, што гэта разаб'е мне жыццё. Але я сустрэла Хану, і я ведала, што вашае каханне моцнае. Нават пасля столькі гадоў тое, што вы пабудавалі, ўсё яшчэ стаіць. Ваша сувязь ніколі не перарвецца. Клас, яны такая цудоўная пара. Так багема зноў плакаць. Гэтая гульня агулам яна пра тое, каб плакаць. А Эмрыска таксама плача. Што ж, як так. О, новая маска для гнілушкі, як маска Адзіры. Ай, мы вярнуліся ўніз, мы не падымемся вышэй. Шкада. Ну ладно, цяпер можна памедытаваць. Ого, як у яе ўжо многа здароўя. Гэта не проста вежа, гэта маяк. Часткова разбураны, але ўсё яшчэ стаіць.
Канешне, класная цывілізацыя тут калісьці жыла. І але чамусьці мне здаецца, што вось тое, што Адзіра з Ханай палезлі ў гэтыя магічныя справы, пачалі канцэнтраваць тую энергію, якая раней свабодна плыла па зямлі. Магчыма, яны таксама на гэта паўплывалі, на тое, што зямля пачала паміраць. Ну што ж, цяпер можна накіравацца ў цэнтр вёскі, ушанаваць памяць Адзіры. Ух ты, колькі я тут усяго яшчэ не знайшла. Шкада. Ну ладно. Затое будзе нагода для маіх глядачак і глядачоў калісьці таксама набыць гэтую гульню і пагуляць яе самастойна, каб усё знайсці. Так, вось якраз кажу, Багема таксама кажа, гульня выглядае цудоўна, і яна, пэўна, вартая таго, каб яе пагуляць самім. Яна проста шыкоўная. Заадно я прынесла пошту для нейкага духа. Ось яна. І бульбачкі. Так, і бульбачкі. У сэнсе. Я тут не здабыла яшчэ гэты... І куфар. Сур'ёзна, тут увесь гэты час стаяў куфар. Правда, у ім всяго тут камечкі, ну ладно. Таксама добра. Вось, прынеслі духу пошту. Зараз адкрыецца новая лакацыя. І раз я гэтую пошту яшчэ не прыносіла, то у гэтай лакацыі я, адпаведна, таксама не бывала. Паглядзім. Або прыносіла. Тому што выглядае нібыта знаёма. Это хотел на меня спокнуть. Что ж, очистим дом чаргового духу. Тут быў бацька з 2 дзецьмі. І даволі такі прасторны дом, мушу адзначыць. Так, я адкрывала гэтую лакацыю. Бачыце, жабкі. Класныя жабкі. Ага, яны квакаюць у пэўным парадку, мабыць, трэба актываваць у тым парадку, які яны квакаюць. Так. І гнілушка. Музычныя жабкі, так. Ой, як міла. Тут будзе адначасова і гнілушка, і капелюшак. Бачыце, як яны плывуць? Яны плывуць на спінках. Ха-ха, як міла. Не, все ж таки гэтую лакацыю я адкрывала, так, памятаю. Значыць, я нейкім чынам знайшла шлях атрымаць тую дастаўку. Эх, як бы утуленька тут было жыць у гэтых доміках. Ну, вядома, калі яны не разбураныя, калі б яны былі цэлыя. О, бачылі, дух толькі што развеяўся. Навошта так міла. Ну, вось я якраз каб не вытрымліваць. Згодная, Багема, гэта проста немаверна міла. Так. Ага. Як я не заўважыла. Тут жа можна прайсці далей, падняцца вышэй.
Гэтая лакацыя не проста дазваляе вось адкрыць пэўнае месца у вёсцы, новы дом, але яшчэ яшчэ духі, жанчыны размаўляюць. Яшчэ бочка з каменьчыкамі, і яно яшчэ адкрыла дадатковы шлях у саму вёску. Вось, я раней не магла сюды падняцца, а цяпер магу. Хаця не, стоп, я тут падымалася, я думала, яно вышэй падыме. Ну ладно. Так, я тут уже была, і вось знайшла тут лужку. Тут дамы ўсе яшчэ такія напаўразбораныя. Дарэчы, я ж знайшла яшчэ адну. Яшчэ одну дастаўку. Ну, зараз разнясем дастаўку. Цікава, калі я прынясу тут, ці зможа яно ачысціць дастаткова, каб я змагла прайсці туды. Ну, добра, паглядзім. Плюх-плюх-плюх-плюх. Плюх-плюх. Дарэчы, я ж змагу цяпер падняць каменьчыкі, і тут бы не пашкодзіла давесці сюды слязу лесу. Вон яна у нас ёсць, толькі ж як яе сюды прывесці? Зможа яна падняцца? Ці прайсці праз раку яна зможа. Але падняцца на... Так, вось я падняла на мост, выдатна. О, цудоўна. Вырастила тут гародніну, і бульбінкі адразу пабеглі яе есці. Тут яшчэ одна будзе. Вось яна. Вітаначкі. Так, трэба яшчэ агледзецца, паадкрываць тыя лакацыі, якія былі недаступныя, пакуль у мяне не было бомбачкі, пакуль Адзіра мяне навучыла. Тут яшчэ гародніна. Я забыла пра яе. Зараз вырасцім. Якія рагатыя, якія прыгожанькія. Колькі ў іх рагоў ужо. Прыгажунчыкі. Бульбінкі паядуць клубніцы. Такі, па-моему, гэта не клубніца, якраз такі, па-моему... Хаця, не, да бульбы не падобна. Мне здаецца, гэта нейкія гарбузы, такія дробныя. Ну, не дуже вялікія, такія драбнюткія гарбузікі. Опа, яшчэ. Выдатна. І недзе тут былі каменьчыкі, якія можна было падняць, каб прайсці. У самой вёсцы такія былі дакладна. Недзе яшчэ тут былі. Ну, у сэнсе гэта таксама вёска, проста не цэнтральная частка. І які тут зацішны куточак. Хтосьці, хто жыў у гэтым доме, пэўна, любіў бавіць час. Ну, калі б я жыла ў гэтым доме, я б любіла тут схавацца ад усіх і сядзець. Ну, ці займацца нечым цікавым. Вунь, бачу пошту. Зараз прынясу. Толькі агледжуся ў пошуках каменёў, якія можна падняць. Так, тут яшчэ цякуць крывавыя рэкі. Хаця вунь там нібыта можна падняцца. Як цікава. Ага, падняцца там можна, толькі спачатку патрэбна апусціць гэты мост, які не апусціцца, пакуль не ачысціш яго. Добра, Кена-кур'ерка.
Ну что, ваше уже ворогов. Ходим очищать новое место. Виглядає як пристань. Так, придется подняться к прости далее. Добро, выстроились у Шера. Вот уже еще не все, еще рыхтуются на меня нападать бессоромные. Цікаво, а калі я выстрелю в гэтыя штукі, якія лётаюць, ці не заб'ецца. Як шкада. Я спадзявалася перамагчы ворагаў яшчэ да таго, як яны матэрыялізуюцца. Лепш вось у гэта расстрэліць. Выдатна, ну вось цяпер усе. Спадзяюся, цяпер, калі я ачышчу гэтае сэрца, я змагу в сэнсе тут і вада таксама ачысціцца. Так, вода ачысцілася, ура! Вау, духі на лодках, гэта сапраўды прыстань. Привидные лодки, привидные люди, непривидная Кена. Класс. Можно сховать. Вось гэтую локацию я, по-моему, не очищала, потому что тую з жабками я памятаю, а гэтую не. И что тут цікавого? Чому клетка хотела, каб я сюда потрапила? Шкада, што Кена не можа хадзіць, калі... Всё, бачу, гнілушачка. Шкада, што Кена не можа хадзіць, калі надзене маску духа. І дзе тая гнілушачка? Я нешта не разумею, куды вядуць сляды. Вось яна. Вось яна у кошыку, які быў у вадзе для ловлі рыбы. Ловілі рыбу, а ловілі гнілушку. Ачмырэць, яшчэ і капялюшык. Рыбалоўны. Клас. Ну, такога ў мне дакладна не было. Напэўна, так, значыць, тая пошта, якая была папярэдняя, я яе ўжо брала. Так, а гэта, менавіта вось гэтая, яна была тая, якую з той лакацыі, куды я не магла на першым праходжанні дабрацца. Ну тут просто каменьчыкі. Нават нудна. Мабыць, яшчэ ёсць нешта цікавае. Вярнуся крыху назад, заходжу тады ў дамы, якія я толькі што ачысціла. Так. І грады прапалваюць, рыбу наловяць. Так, карысная. Так, хтосьці яшчэ боты выганалі. Так, згодна, я зараз хвіліначку. Ботаў тут не вельмі любяць. Все, датна. Не ведаю, ці бачна ўсё яшчэ ў чаце тое паведамленне, але я яго выдаліла. Так я ачысціла прямо цэнтральную частку, так? Цудоўна, я ачысціла цэнтральную частку гэтай вёскі. Якое шчасце. Таму што мне дуже турбавала тое, што яна такая вся ў пухлінах паросла.
видалено. Видатно. Класс. Ну, такую істотную частку я очистила. Істотную частку вёски. Прямо усю пристань. Так, тут быў падыход да вады, але ён быў заблакаваны паклінамі. Класс. Мне падабаецца. Мне вельмі падабаецца гэта место. Месца такое утульненькае. Просто цуд. Так, тут был куфрик, я его уже открыла. Вось, яшчэ бы гэта ачысціць. Занадта не было. Дарэчы, дзе? Зараз падыду да паштавай скрыні. Дзе б знайсці тады, каб будзе ачышчэнне? Мастак з... Ага, все. Мастак здаўна выразаў статуэтку на шляху ваяра. Але шлях ваяра будзе далей па сюжэту, пакуль што я не магу гэта ачысціць. Выдатна, вельмі прыемна атрымалася. Тут можна падняцца, а раней было нельга. Вельмі прыемна. О, садавіна для гнілушак. Клас! Як я люблю вось такія штукі, калі лакацыі шматузроўневыя. І асабліва, калі вы гэта лакацыю ў такім стылі. І такія вось масткі над асноўнай вёскай. Якая прыгажосць. Лыжка. А што лыжка? Баема, я не зусім цябе зразумела. Вау. Нейкі склад. Куды не выйшла. Тут можна было і так падняцца. Я зразумела. Выследовать локацию. Охота. Так, куфрик пропустила. Лыжка. Я зразумела. Так, у меня посох, у меня не лыжка. Я бачу, вон там нешта, нейкі куфар. Але ж як туди падняцца? Мне здаецца, туди падняцца можна будзе толькі з адкрыццём той лакацыі. Не, так мяркую. Або можна яшчэ тут пабадзяцца, пашукаць, як падняцца. Магчыма, тут недзе вабіць мяне кветачка, я яе ўсё ніяк не заўважу. Вось, туды прайсці. Так, там же заблакавана. Там же заблакавана? Ці не? Там ужо не заблакавана. Всё, вяртаюся наверх і іду. Бягу. Так, вось, я падымалася на гэты мост. Тут было заблакавана, пакуль была заблакаваная прыстань. А цяпер можна прайсці. Вау, гэта ўжо 3-й ўзровень. Ачмурэць, якая тут шыкоўная цывілізацыя жыла. Яна аж, трохузроўневыя будынкі будавала, ці нават больш. Вон там, бачыце, звон. Клас. Стралой не выцягнуўся. Цяпер разнеслі. Некая альтанка со звоном. Так, а что за... Хто гэта? Собака. Капелюшек с собаком. Крутенько. Только я больше коточек люблю. А коточки у меня уже были. Але все одно приемно. Пополнилась и коллекция капелюшиков. Вау. И древо так выросло. Як же тут утуленько, не могу.
Вельмі люблю такія зарослыя мясціны. А далей можна праскочыць? Не, нельга. Ну все, даследавалі лакацыю, як круто. Вау, такое вось гэтае дрэва вялікае. Шыкоўна. Так, ну што, ці ёсць яшчэ недзе? Яшчэ адна пошта, вось. Але туды мы патрапім вось адсюль. Добра, я тады вярнуся да вось гэтага да тэлепорту, тэлепортнуся сюды і ушаную тады Адзіру. І тады паспрабуем даставіць апошнюю пошту. Так, туды пакуль лепей не хадзіць. Давай, Кена. Ты, конечно, вельмі смешна бегаеш, але гэта будзе хутчэй. Так, где тут телепорт? Телепорт. Забила телепорт. Вось ён, вось, знайшла. Тэлепартуемся ў цэнтр вёскі. Ушануем туды Адзіру, а яшчэ... Так, яшчэ ў нас выпрабаванне наперадзе. Можа нават лепш з выпрабавання пачаць, таму што яно ад тэлепорта бліжэй. Проста яно ад тэлепорта бліжэй атрымаецца. А вось тут яшчэ свяцілішча, якое можна ачысціць, толькі я пакуль не бачу дзе ўзяць слязу лесу, каб гэта зрабіць. Ну ладно, потым вернемся сюды. Вось яно. Выпрабаванне, 3 куфрыку, 2 адкрытыя, ну вось тут была гнілушка, і 3. Так, напэўна, варта. Я занадта шмат часу патраціла, таму што не скінула, што зрабіць трэба. Бы іх добра бы глушыць бомбачкамі. Сама себе бомбочкой ляснула. Так, не поспею. Уже зразумела, что не поспею, потому что 1 ворог у секунду это занадто. Так, еще 10 ворогов осталось. Ну ладно, попробуем еще раз. Не, не поспею.
Поспілося одно. Я ж не то я роблю. Напевно, спочатку їх треба глушити. Ні, спочатку їх треба просто посохом лупити, а потім уже глушити мінімум. Ось, як тільки назбирається достатково смілості для гнилушок, тоді глушити ось різними уміннями. Не дрянно. Так, 6 ворогів зосталося і... Є ще двоє. І 3 секунди. І... Я вже гэта зрабіла. Чмырэць. Ой, я нават захаваюся першым адчыніць гэты куфар, таму што мне ажно цікава, што там. І... Сур'ёзна? Гэта аднарог? Капелюш аднарога? І дзеля гэтага так... Не только капелюш аднарога гэта дрэнна, але... Занадта несур'ёзна для такога выпрабавання. Ладно. Не буду хлусіць, я крыху расчараваная, але... Окей. У любым выпадку я вельмі рада, што нарэшце я прайшла гэтае выпрабаванне. Ох, ну... Цяпер, пэўна, варта якому-небудзь... якой-небудзь бульбінцы надзець гэты капелюшак. Так, што у нас там новае ёсць? Ёсць... Вось. Жабка. Вось такі капелюшак няхай будзе. Сабачка. Я сабак не только люблю, але адна няхай будзе. Вось, маска Ханы, маска Адзіры, ну, конечно, яны ў мяне будуць, мои цудоўныя. Динозавр, аднарог. Дык гэта аднарог каштаваў 1000. Так, я у папярэднім праходжанні не прайшла тое выпрабаванне, і затое цяпер у мяне ёсць самы дарагі капелюшак. Ква. Так. Собачка, лисичка. Ось, о, маска Русу нарэшце надзелася. Маска Адзіры, маска Ханы ёсць. Што яшчэ можна? О, можна аргана будзе, жалудок. Матылькі хай будуць. І грибочки таксама. 8. Усё, скончыліся гнілушкі. Ну, добра. Все, вось такая прыгажосць. Цяпер давайте ушануем памяць Адзіры на пірожанку. Дарэчы, зараз... схаваліся гнілушачкі. Ну-ка. А дзе аднарог з вас? Не бачна аднарожкі. Коточка. Так, коточки у меня уже были. Так, это что-то мне треба ушановать память Адзіры. Hana and Adira shared something special. It lifts my heart to know that. Хана і Адзіра падзялялі нешта асаблівае. Гэта усцешыць маё сэрца, што яны зноўку разам. Adira knew she was powerless to stop the poison, but
but she never gave up hope that Hana would find her way home. Адзіра ведала, што яна бяссільная, каб спыніць атруту, але яна ніколі не страчвала надзеі, што Хана знойдзе шлях дадому. Zaju, I saw something in Adira's memories. Заджу, я бачыла нешта ва ўспамінах Адзіры. Some kind of creature. It seemed to be connected to the troubles in the village. Нейкую істоту. Выглядае на тое, што яна неяк звязана з пакутамі вёскі. Так, бачылі там такая велізарная лятучая котка. Калі бачылі ва ўспамінах Адзіры выбух у горным свяцілішчы, там была такая лятучая котка. Вось гэта пра гэту істоту гаворыць Кена. Was there no way to drive it out? Ці ёсць спосаб адпужнуць яе? You were not the first to ask me these questions. Ты не першая, хто задае мне гэтае Our пытанне. leader, Toshi, struggled to accept the will of nature. Наш лідар Тоші змагаўся з тым, каб прыняць волю прыроды. Toshi loved this place, and it broke him to see it wither away. Тоші любіў гэтае месца, і гэта зламала яго бачыць, як завядае яно. The leader of your village. I've seen this spirit on my journey. Лідар вашай вёскі, я бачыла яго у сваім падарожжы. Дарэчы, вось той самы першы дух, якога мы бачылі, калі толькі прыйшлі ў гэтую вёску, гэта ён. Вось яна яго бачыла. He's at the heart of the corruption that blocks the path to the mountain shrine. Ён знаходзіцца ў сэрцы забруджання, якое блакуе шлях у горнае свяцілішча. He will not move on quietly. Ён не працягне свой шлях спакойна. Make sure you are prepared before confronting this final spirit. Пераканайся, што ты падрыхтаваная, перш чым сустрэць пошту таму духу. Духі ў масках. Так, вось яны ў масках, заспакоеныя. Ось, але цяпер я хачу даставіць тую дастаўку. Так, даставіць дастаўку. Тут куфар. Цікава. Чаму я раней гэты куфар не бачыла? Тут просто каменчики, але все одно. Так. І вон там камені. Але я, напевно, не змогу їх поколективувати. Треба туди піднятися. Все. Зрозуміло, вспомнила шлях. Треба там зачепитися за квіточку. Так, ось тут можна зачепитися за квіточку, каб перейти вон туди. Там я вже була. Але мой шлях веде мяне сюди. Ось, тепер я змогу підняти гэтыя камені і пройти далей. Так, тут, спадзяюся, по-моему, тут быў калісьці тут быў телепорт. По-моему, ён тут мусіць быць. Ну ладно. Ага, вораги. Ну, конечно. Якая забавная боевая музыка. Так, а гэтая пошта? Ага, я не могу ее проглядеть у бойцы, разумела. Ну ладно, спочатку разберуся з ворогами. Орегано танчить.
Я потрапила ему по каминчику на спине. Ха, забавно. See that over there? Вунь, слеза лесу. Go. Давайте, перетягните її сюди. Видатно. Right there. Теперь можно будет тут все очистить. Клас. Якая крутая эта істота отримується. Добре, що в мене тепер доволі високий уровень гнилушек. Тепер можна все это одним заходом зробити. Чистить усе. Вон телепорт, бачу. Видатно, що тут є телепорт. Тому що кожен раз подимають камінчики, ну такое себе. А ось і пошта. Видатно, я зараз туди трошки назад вернуся. Погляджу, що є у тих домах, які я очистила зараз. І тоді пойду очищати ту локацію. Вау, новая маска. Круто. Гэта маска Заджуру. Заджура, гэта... Пачакайце, Кена назвала майстра масак Заджу. Магчыма, гэта скарочанае ад Заджура, і яна мела... Ну, і то бок гэта ягоная маска. Садавіна для гнілушак. Круто. Атрымалі маску самога майстра масак. Так, а тая локацыя яшчэ закрытая. Ну, вон там, унізе. Тады я хочу яшчэ пачытаць... Вось пачынаецца завяданне. Хочу пачытаць, дзе шукаць ягоную пошту. З гэтай вежы я магу бачыць далёкі гарызонт акіяна. І найвышэйшыя дрэва ў лесе. То бок, хутчэй за ўсё, яно знаходзіцца на маяку Адзіры. Трэба будзе паглядзець. Магчыма, там я прапусціла нешта. Хаця, здавалася б, усё агледзела. Як жа тут усё утульна, я не магу. Я б так хацела жыць у такім месцы. Ну, зноўку ж, вядома, калі яно не закінутае. Калі яно было ў самым сваім росквіце, то было б шыкоўна. Што ж, давайте доставім пошту. Будем очищать вёску. Вёска тут, конечно, вялікая. Не просто некалькі домоў, а прямо цэлае паўнавартаснае паселішча з даволі развітай інфраструктурай. Вау, тут прямо такія лабірынты. Цікава, вось, ну, я зараз хаджу па гэтых лабірынтах будынкаў, але як было самім жыхарам? Вось, калі трэба кудысьці патрапіць, яны вось так таксама бегалі туды-сюды. Ці у іх, напэўна, была развітая прафесія кур'ера. Мне так здаецца. Так, ну што, босс нейкі. Капа. Ясна, ну вітанкі Капа, давно не бачыліся. Опа, можна. До речі, на Капу, що нідзе нічого. Стрелами можна її. Її можна стрелами. Стрелами нідзе нічого.
ж там капа? Згубила боса, згубила боса. Вон капа. Готово. Серце. Антисептик вітаночки. Рада бачити на стрімі, хоча ми вже скончуємо. Боліт кур'єри Death Stranding. А які кур'єри Death Stranding? Я не гуляла. Ці гэта не гульня? Вау, колькі людей одразу. Колькі духов. Ну так, я все ж таки доволі велику частку вёски зараз очистила. Гульня от Кодзимы. Окей. Ну, я в її не гуляла, пробачте. Вунь, бачите, дух сидить. Яны знікаюць праз некалькі секунд пасля таго, як проста іх заўважыш. Нават не абавязкова падыходзіць. Вау. Ачмарэць. Колькі духаў. Тут іх нейкія палі. Вон там кветачка, можна підцягнуцца на кветачцы і патрапіць у іншую частку вёскі. Званочки, амулеты висять розныя. Тут я вже була, то бок я опустилася вон туди вниз. Я чомусь думала, что тут вода, а тут не вода, а тут ось печора такая. Ну что, кидаць тады на сёння ўжо ўсё. Вялікі дзякуй, што былі са мной, што завіталі на гэты стрым. Ось, ну і па традыцыі я зараз адпраўлю пацалунак сваім гледачам. Вось. Вось, бусняў. Бусня вас, як гэтая гнілушка бусні Кена. Вялікі дзякуй, што завіталі. Я вельмі радая, што магу падзяліцца праходжаннем гэтай чароўнай гульні з вамі. І мне вельмі прыемна, што вам таксама гэта цікава, таму што гульня сапраўды таго вартая. Што ж, дзякуй вялікі і да новых сустрэч тады.